У 2018 годзе экспедыцыя БДУ пад кіраўніцтвам вядомага археолага Вадзіма Георгіевіча Беляўца выправілася ў Салігорскі раён на раскопкі старажытнага паселішча ў ваколіцах вёскі Яскавічы. Неумацаваны пасёлак існаваў на працягу некалькіх стагоддзяў у першай палове першага тысячагоддзя нашай эры. Шараговае селішча ці ўнікальны помнік мінулага? Належала знайсці адказ на гэтае пытанне. Уладкаваўшы лагер, студэнты-практыканты пачалі спасцігаць азы археалагічнай навукі. Археолаг на раскопках як сапёр, і ён памыляецца адзін раз. Няправільна выбіраючы культурны слой, можна назаўсёды страціць каштоўную інфармацыю аб мінулым. Таму будучым гісторыкам давялося трымаць у руках не столькі рыдлёўкі, колькі шуфлікі і пэндзлі. Вынікі нялёгкай працы не прымусілі сябе чакаць. Кожны ўдзельнік раскопак мог на ўласныя вочы ўбачыць абломкі глінянага посуду, срэбны рымскі дынарый, упрыгожанні ці прадметы рыштунку ваяра. А сапраўднай сенсацыяй стала знаходка меднага наканечніка похваў мяча з выявай чалавечага твару. Падчас раскопак высветлілася, што жыхары старажытнага паселішча былі выдатнымі рамеснікамі. Даследчыкі адкрылі рэшткі ювелірнай майстэрні, а таксама аб'екты, звязаныя з выплаўкай жалеза. Толькі засталося высветліць, кім былі колішнія насельнікі сучасных Яскавіч. Магчыма, аднымі з першых славян? Раскопкі помніка толькі распачаліся. Прайшло ўсяго два сезоны раскопак. Наперадзе новыя адкрыцці і археалагічныя прыгоды. Далучайся!